Ці задумаліся вы, што з самага дзяцінства нас акружаюць безаблічныя прадметы і рэчы, тыповыя, але не жывыя. Магчыма, таму апошнім часам мы ўсё часцей прагнем да нечага жывога, аўтэнтычнага, адмысловага, зробленага з душой і сэнсам. Менавіта з такімі рэдкімі рэчамі і дзівоснымі людзьмі я сустрэлася падчас сваёй камандзіроўкі ў Ганцавічы, але аба ўсім па парадку. Ледзьве улоўная, крышачку сумная усмешка кранае вусны, калі вяртаешся ва ўспаміны дзяцінства. Кожны раз з асцярожнасцю і пяшчотай дакранаешся да таго, што было зроблена рукамі продкаў. Вясковае дзяцінства стрыечных сясцёр Вольгі і Алены прайшло пад наглядам бабулі Надзеі і дзядулі Уладзіміра. Уладзімір Іванович у вёсцы быў самым адукаваным, чытаў і адпісваў лісты. Дзед быў наш інтэлігент, можна яго называлі ў той час, на всю дзерэўню. Дзед у той час быў вельмі граматны чалавек, к яму многа людзей прыходзілі з пытаннямі, ён дапамагаў людзям. Многа людзей пасля вайны не маглі знайсці. Ён пісаў пісьма, ён пісаў адказы на тыя пісьма. Былі моманты, што ён і дапамог каго-то знайсці пасля вайны. Цяжар сялянскай працы ляжаў на плечах яго жонкі Надзеі, а дапамагалі ёй з маленства дочкі Галіна і Марыя. Заставляли бацькі рабіць работу, гуляць хацелася, конечно. Старэйшая Марыя хадзіла на ніўку даглядаць за льном. Вот зелье допололи по полям, да и же назад идем до дома. Там сколько, там же немного было его. Ну, а что потом? Слали лен. Отлеживался и уже сушили и терли. У вялікай хаце Надзеі і Уладзіміра паставілі кросны. Там і збіраліся мясцовыя майстрыхі прасці, ткаць, вязаць. Маёй бабе не было дзе пераймаць вопыт. Мама яе не ткала. І яна самавучка, яна таксама не любіла хадзіць, пераймаць. Яна дзе в окна падглядвала, хадзіла, дзе што пачула, дзе ўбачыла і навучылася ткаць. Працавітая Надзея навучыла рукадзелю сваіх дачушак, старэйшую Марыю і малодшую Галіну. Я с 4 класса хотела. Нашить добра не умела, мама не позволяла мне, а для меня хростная. Я украдкой к хростной своей ходила, да она меня научила вышивать. Гладь особенно, так як красиво вышивать, гладь. А крестиком уже, когда мамы научилась, як подросла. Моя мама не любила ходить по суседям, по сяброўкам, размалёўваць узоры. Некалі сходила суседка до суседкі, убачила узор, о, я хочу такі, возьму, перайму. Мама моя не любила. Она любила сама рисовать. Ці якую дзе капу мы купим, ці якія шторы магазинные купим. Она поглядела, дзе перарисовала. Потом стала я подрастать, допомагала ёй рисовать. Ну, не только маме допомагала, тете Марии, ну, хто просил. У хаце вяскоўцаў кожны рушнік маў сваё прызначэнне. Просты, з небагатай па краях вышыўкай уціральнік выкарыстоўвалі ў побыце. Самы прыгожы, набожнік, быў прызначаны для ўпрыгожвання іконы. А гэта ў нас будзе самы старэйшы. Гэта ўжо нашай бабулі, бабы Надзі. Гэтаму рушніку будзе ўжо 100 гадоў. Вот. Некалі яна была дзеўкай да вайны, яна вышывала. Палатно тоненькое. Но мы зараз, на жаль, не знаем. Но решили, что это может быть намятка. Полотно ткалось на намятку, бо было, разница была намятку, ці просто так полотно. На намятку это надо было самые тонкие ниточки. Прабабулін шлюбны касцюм – сямейная рэліквія. Яму каля 120 гадоў, а захаваўся ён амаль у ідэальным стане. Прабабуля ткаць не умела, магчыма, яшчэ па той прычыне, што не ва ўсіх тады былі кросны. Счыталася, у багатых былі кросны. Замуж надо было ісці. Яна гэты шлюбны касцюм вышыла. Не пакідала бабуля Надзя без увагі і ўнучак. Побач з сабою садзіла за кросны старэйшую Алену. Самым цікавым для яе было сукаць цэўку. Но за это можно было атрымаць, если плохо. Слабо наматана, яны ж нитки з'язджаюць. И уже баба кричала, уже
показывала, як надо держать туже нитку, чтобы она не зваливалась из этого всего, чтобы можно было ее и далее это все ткать. Самых малых до ткацкага станка не дапускалі, і малодшая Вольга крыўдзілася. Не раз даставалася ёй за тое, што сапсавала кудзеллю, пакуль баба Надзя ўпраўлялася па гаспадарцы. Помню, некалі ж былі ніткі на такіх катушках деревянных. І мы гэтыя катушкі збіралі, спаборнічствавалі між сабою. Мы з іх рабілі бусы. А каб іх упрыгожыць, назбіраем на нітку, нанізаем бусы, і ў каго большыя, той сёння самы лепшы. Сёння кросны для Алены сталі звыклымі, а тады ў вачах маленькай дзяўчынкі яны былі нечым недасягальным. Оператор снимая, я вспоминаю, як мы некалі так подглядывали за бабами, не раз получали челноком. Для дзіцяці это машина великая, стукая, грукая, шумная. Пытались помогти, то, что говорила баба, там надо было там досочку повернуть, там ниты поднять. Ну, что говорили, то ему помогали, робили. Але ж ткаць навучыла Алену матуля. Спачатку ткалі ў бацькавай хаце. Когда уже у нас дома ставили кросны, як бы все этой системы не знала, як там что заправляется, давали готовое, я сидела ткала. Потом уже як бы понимала, что это надо уже знать, учиться этому всему. Пачалі далучацца іншыя ткачыхі-сваячкі па татавай лініі. Так два рода моцна знітавала не толькі агульнае жыццё, але і творчасць. Яны захавалі унікальныя і непаўторныя традыцыі ткацтва. Ну, приходят дети на кружок записанные есть, ходят к нам, учатся. Тоже сразу начинается, ну это ж тоже долго. Полотно, хотя бы ткать, научиться ровное полотно. Ну вот так вот и дочка пришла. Ёй стало цікаво. Жывая ніць звязвае старэйшае пакаленне з маладой зменай. І цяпер ужо мы, нашчадкі, адказныя за тое, каб не разбурыць у паўсядзённай мітусне нябачны мост паміж мінулым і будучым.